ближайшие дни отбудется 82-я годовина морской битвы при атоле Мідвей, про якую в нашай краіне, на жаль, не вельмі шмат ведаюць. Гэта адна з найбуйнейшых марскіх бітв у часы Другой сусветнай вайны і ўвогуле у гісторыі вайны на моры. І я бы пачаў трошкі з прадгісторыі, чаму мы так звяртаем увагу на гэтую падзею. Вядома, што ў 41 годзе 7 снежня японскі флот напал на американский флот у Перл-Харборе, и большая частка американского флота была або пашкоджана, або ўвогуле затонула, але захавалася некаторая частка самых найноўшых крейсеров и авианосцы. Але пасля нападения на Перл-Харбор американский флот амаль што бездзейнічаў. Японский флот атрымаў магчымасць дзейнічаць на усім абшары амаль што Ціхага акіяна і Індыйскага, і пачаўся вельмі такі моцны наступ. Японія захапіла брытанскія крэпасці ў Гонконгу, у Сінгапуру, развівалася атака на голландскую Индонезию, была амаль цалкам захоплена Мьянма, и уже войска японские подыходили до межаў Индии. И ядро японского флота, гэта 4 ударных авианосца, яны нанесли удар по австралийскому городу Дарвин у лютым, а поздней у красавіку был рейд на Цейлон, падчас якога яны разгромили британский флот на Індыйскім акіяне. И вот тут у траўні 42 года японцы спрабуюць наладить высадку на Новую Гвинею, и гэтай высадцы перашкаджае американские корабли. Пасля чаго японцы вырашаюць, што трэба скончыць канчаткова уже з американским флотом, и вырашаюць напасці на базу американского флота на невялічкім атоле Мідвей. Але американцы, яны добра падрыхтаваліся да гэтага, і самае галоўнае гэтай падрыхтоўцы было тое, што шифравальшчыкі американскія раскрылі коды сакрэтныя японскія, и яны могли предсказать, уже ведать, что менавіта на Мідвей будет галоўная атака. И японцы собрали там все, что смогли, свою ударную авианосную группировку, а у американцев была тая перавага, что яны могли выкарыстоўваць авиацию не только из авианосцев, якіх у іх было меней, але и с базы на Мідвеі. И битва была дастаткова такой хуткай, падчас якой адыграў свою роль и выпадок. Просто американцы напали на американские авианосцы, калі японцы перазаражали и заправляли свои самолеты. И вот уже 5 траўня все 4 ударные авианосцы японские были потоплены. Пасля гэтага Япония стратила стратегічную инициативу и на Тихом океане, и в Индийском океане, и перейшла до обороны. И зразумела, что канчатковая перамога не адбылася у 42 годзе, але менавіта у пачатку чэрвеня 42 года адбыўся карэнны паварот у марской вайне на Тихім акіяне. Ну і зразумела, гледачы могуць сказаць, а якая нам справа да гэтага атола, якая нам справа да гэтай Японіі? Нам-то што? У нас была свая вайна, своя Сталинградская битва, битва при Курской дузе, операция Багратион. Менавіта про гэта пишут у подручниках. А вось гэта и не так. И на самой справе тая ж самая Япония, яна, як не дзіўна,
адыграла дастаткова значную ролю у лёсе беларусаў, я пачну, у верасні 1939 года. Вось пытанне, чаму Гітлер напал на Польшу 1 верасня, а Сталин чакаў до 17. И отказ вельми простый, потому что летом 1939 года отбылся узброены конфликт, я часто называют инцидентом, але это не так, это буйномасштабный конфликт на рацэ Колхингол, на межах Монголии. А в этом конфликте прымала удзел агулам каля 100 тысячаў войскаў. Сотні самолетов загинуло и было поранено до 40 тысяч человек. А у жнівні пачаўся рашучы наступ советских войскаў, які скончыўся у верасні подпісаннем пагаднення о спыненні агню. И гэтае пагадненне было прынята 15 верасня, а уступило ў силу 16, а 13 гадзіне, а 17 советские войски напали на Польшу. Вось як гэта звязана. Ну и як звязана битва при атоле Медуэй с падзеямі на советско-германском фронте? Так само звязана. Вядома, что летом, весной и летом 1942 года ситуация на советско-германском фронте была надзвычай складаная. У траўні провалился советский наступ под Харьковом, провалилась операция по вызволению Крыму и скончилась тем, что 3 липеня 1942 года пал Севастополь. Германские войски развивали наступ у бок Сталинграда, и зразумела, что это было вельмі балючае для Советского Союза и с пункту гледжання ідэалагічнага, и с такого пункту гледжання, что Волга была транспортным каналом для перевозки нафтопродуктов, частки ленд-лизу и гэтак далей. И тут трэба падкрэсліць, што вось пасля Ханхігола Сталин неяк так панічна боялся Японии. Ён боялся, что Япония нападет. И Советский Союз пасля Холхенгола захоўваў вялікую колькасць войскаў менавіта на Далёкім Сходзе. Нават пасля таго, як частка гэтых войскаў была выкарыстана пад Масквою зімой 1941 года, усё роўна на ліпень 1942 года на Далёкім Сходзе группировка советских войск складала 1 400 000 человек. И вось пасля паразы под Медвеем усё ж таки Сталин пачаў верыць у тое, што Японія не нападзе на Советский Союз. Раней ён не верил. Ён не верил тому мирному пагадненню, пакту о ненападении, які был заключен у красавіку 1941 года. Ён не верил этой легенде советской разведки Зорге, які паведамлял, что японцы не плануют пасля Холхенгола нападать. И вось толькі пасля Медуэя стали перакидывать вялікія часткі советских войскаў, агулам гэта от 12 до 18 дывизий, якія урэшце рэшт і зрабілі такі самы моцны унёсак у перамогу под Сталинградом, якая, безумоўна, гэтая битва под Сталинградом, гэта величайшая битва у гісторыі не толькі другой сусветнай войны, але, напэўна, і ва ўсёй гісторыі войн на сённяшні дзень. Вось такая роля на самой справе вельмі далёкага атола и той перамоги, якая вырашыла лёс войны на Тихом океане. Под Сталинградом были задейничаны миллионы, а битва при атоле Медуэй, там, у лепшым выпадку, каля там некалькіх тысячаў з абодвух бакоў. Але яшчэ раз, гэта не сухапутная война, гэта война морская. И тут трэба ведаць, што авіяносец, асабліва ў тыя часы, ды і сёння не кожная краіна здольная пабудаваць авіяносец, калі б нават і хацела. Вось, і ў тыя часы гэта надзвычай складаная пабудова, то есть гэта 40 000 тонн памер карабля.
гэта надзвычай магутная энергетычная установка, бо каб самолеты могли садиться и взлетать, авианосцы разгонялись до хуткасці больше за 50 километров на годину. Для мора гэта вельмі вялікая хуткасць. Да гэтага трэба дадаць, што там же і самолеты, на кожным японскім авианосцы было до 60 самолетов. І тут зноў жа такі з пункту інжынернага, каб усё гэта працавала. Плюс чалавечы фактор. Пры атоле Мідуэй загінулі практычна ўсе лепшыя японскія лётчыкі. А каб падрыхтаваць лётчыка, які бы мог взлетаць і садзіцца на авіяносец, патрабавалася вельмі шмат часу. Безумоўна, па колькасці тых, хто ўдзельнічаў, і па колькасці стратаў, гэта абсалютна непараўнальныя рэчы. Але самае галоўнае, што бітва пры атоле Мідуэй, яна азначала карэнны паварот у вайне на Ціхім акіяне, пасля якога Японія стратыла стратэгічную ініцыятыву і перайшла да абароны.